Менавіта брэсцкія пагранічнікі сталі першым заслонам на шляху захопнікаў, якія вераломна ўварваліся на тэрыторыю нашай краіны. Боевой расчет, который инициирован курсантами Института пограничной службы, поддержан ветеранами, военнослужащими, пограничниками, действующими, ребятами из военно-патриотических классов. В этом году проходит уже 3-й раз. Изначально, 3 года назад, в 2016 году, эта акция планировалась как разовое мероприятие, но она нашла живой отклик. У 7 вечера звычайнай суботы на ўсіх заставах праходзіў традыцыйны рытуал. Заступленне пагранічнікаў на ахову дзяржаўнай мяжы, баявы разлік. Тады яшчэ не ведалі яны, што гэты баявы разлік для іх стане апошнім. Охрану государственной границы Союза Советских Социалистических Республик назначается лейтенант Тавилов. Начальник 7-й заставы 17-го погранотряда. У акцыі памяці ўзялі ўдзел дэлегацыі з розных куткоў былога Савецкага Саюза. Казахстан, Ніжні Новгарад, Пермь, Санкт-Петербург, чые дзяды і прадзеды назаўсёды засталіся на свяшчэннай брэсцкай зямлі. Сегодня мы находимся на героической земле, политой кровью, болью, ненавистью к врагу. Мы не должны предать нас, мы не должны предать наших детей и внуков. І сёння маладыя вартавыя межаў, якія выбралі для сябе гэты няпросты шлях у жыцці, павінны помніць трагічнае мінулае, каб ніколі не паўтарыліся жахі вайны. Ірына Шепелевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».